Большасць выпадкаў траўміравання работнікаў сёлета адбывалася пры такіх відах дзейнасці, як дахавыя і іншыя будаўнічыя і рамонтныя работы. Другое месца ў сумным спісе займаюць выпадкі траўміравання пры рабоце з рухомымі рэзальнымі элементамі. Аналіз матэрыялаў праверак і крымінальных спраў паказаў, адной з прычын няшчасных выпадкаў на вытворчасці з'яўляецца невыкананне кіраўнікамі службовых абавязкаў па ахове працы. Чалавечы фактар таксама ніхто не адмяняў. Самі работнікі не заўсёды усведамляюць рызыкі знаходжання на аб'ектах павышанай небяспекі і грэбуюць у літаральным сэнсе уласным жыццём. 13 февраля текущего года 55-летний монтажник при выполнении работ упал с высоты около 8 метров в Пинске. Установлено, что мужчина при наличии страховочных приспособлений их не использовал, что и привело к трагическим последствиям. Такое грубае парушэнне інструкцыі па ахове працы, невыкарыстанне сродкаў індывідуальнай абароны, толькі некаторыя з прычын, што прыводзяць да няшчасных выпадкаў. У Брыскую гарадскую бальніцу хуткай меддапамогі з вытворчымі пашкоджаннямі з пачатку года звярнуліся 65 чалавек. Это зависит от организации труда, от оборудования, на котором работают сотрудники. Ну и самое большое значение имеет это личностные характеристики каждого работника. Трудовую дисциплину соблюдать, все будет хорошо. Забеспячэнне бяспекі насельніцтва – прыярытэтны напрамак дзейнасці органаў улады. Аналіз сітуацыі на аб'ектах будаўніцтва і рэкамендацыі па выніках наведання – неаднаразовая ініцыятыва гарадской мабільнай групы па ахове працы. Чарговы аб'ект – будоўля цэнтральнага офіса аднаго з банкаў. Тут працуюць парадка 80 будаўнікоў. Пра бяспеку ведаюць і не грэбуюць патрабаванні. Спецодежда своевременно выдается, обеспечены люди питьевой водой, то есть бытовые условия. Есть целевые инструктажи, есть внеплановые. Если люди проводят какие-то работы, как вы говорите, огневые, или проводится специальный инструктаж. Ведаць сітуацыю на кожным з аб'ектаў павышанай небяспекі і змяніць яе ў выпадку неабходнасці, значыць папярэдзіць непажаданыя здарэнні. В текущем году произошло 16 несчастных случаев, это на 12% ниже, чем в прошлом году. Поэтому наша основная задача, в том числе и мобильной группы, проехаться, посмотреть. И мы вот в этом году уже осуществили таких 35 выездов, проверили 82 субъекта хозяйственного, выявлено более 1500 нарушений, именно нарушений трудовой дисциплины. Мінімізацыя няшчасных выпадкаў на вытворчасці ў прыярытэце, а значыць, работа ў гэтым напрамку будзе працягвацца. Софія Беражная, Алексей Рыбкін, Владимир Казакоў, телерадыёкампанія «Брест».